І зараз мы перададзім спадару Міколу Статкевічу пытанні ад жыхароў Беларусі, якія мы запісалі на вуліцах столицы. Ну, основной вопрос с жильем, наверное. Когда молодым семьям будет предоставлена такая возможность быстро построить свою квартиру. Вот и все. Ну, безумоўна, гэта найперш развіццё іпотэкі, гэта танных жыллёвых крэдытаў, гэта першае. Па-другое, гэта конкуренция на рынку будоўлі жытла. Каб запазбегнуць такіх сітуацый, калі манапаліст збірае спачатку грошы, манапольна атрымаўшы кавалак зямлі, і потым на гэтыя грошы нешта будуе, потым не пабудуе, потым забяруць, потым украдуць грошы, разбягуцца. Павінна быць канкурэнцыя і на атрыманне жылля пад забудову, і на продаж. Это будзе спрыяць зніжэнню цэнаў. І яшчэ трэці момант – гэта развіцця рынку арэнднага жытла. Калі спецыяльна будуюцца цэлыя кварталы такіх дамоў, дзе па коштах не вельмі адрозных ад кватэрнай платы можна наняць кватэру. Меня лично волнует взаимоотношения с Россией, так как я там работаю. Будет старый курс по отношению, точнее уже не старый, уже у нас опять поссорились. Объединимся мы в конце концов или нет? Введем единую валюту или не введем? Ведаеце, Россия такая вялікая краіна, яна будзе ўплываць тут заўсёды. І гэты ўплыў, калі яго нічым не кампенсоўваць, раней ці пазней можа прывесці да паглынання Беларусі, чаго я, як беларус, як патрыёт сваёй краіны, вельмі не хацеў бы. Уцякаць ад Расіі не трэба, просто тут трэба, я гэта сфармуляваў, калі не памыляюся, у 98-м годзе. Баланс тут правіць, дружалюбны, неканфліктны, еўрапейска-расійскі баланс. Трэба развіваць адносіны з Европай, трэба ісці і ў еўрапейскую эканамічную прастору, у візавую, у палітычную прастору. Ну, ведаеце, нават проста імкненне ў той бок будзе спрыяць захаванню гэтага баланса. Адзіная валюта, ну, я лічу, што гэта не мэтазгодна, таму што на роўных не дазволяць, а на нероўных гэта ўжо па сутнасці згуба суверэнітэту і ўплыву на сваю валюту. Увогуле, ну, расійскі рубель, шчыра кажучы, пакуль што не дацягвае да статусу такой валюты, як еўра ці даляр, на якую варта было пераходзіць, на жаль. Мой вопрос, а реален ли безвизовый въезд граждан Беларуси в Евросоюз? Насколько это реально и когда это возможно? Я лічу, што это цалкам рэальна, безвізавы ўезд у Еўрапейскі Саюз. Украіна ўжо ў хуткім часе яго атрымае. Мы б таксама маглі гэта атрымаць і значна раней, бо краіна больш спакойная, менш карумпаваная і малая па насельніцтве і памерах, але ўсё пытанне ўпіраецца ў нашу ўладу. Калі тут будзе дэмакратыя, это вырашыцца вельмі хутка. Как вот людям, да, чтобы была больше зарплата? Да, как это он сделает? Гэта можна зрабіць толькі адным шляхам. Падымаць эфектыўнасць нашай эканомікі, каб, скажем так, расла вытворчасць, расла эфектыўнасць, канкурэнтназдольнасць, і будуць расці заробкі, бо калі сюды будуць ісці інвестары, ўсё будзе тут развівацца, узнікне канкурэнцыя за чалавека, за працаўніка, і гэта канкурэнцыя дазволіць дастаткова хутка падымаць заробак. Як гэта здарылася у многіх суседніх з намі краінах, напрыклад, я ўжо прыводзіў прыклад, тая ж Польша, там уже давно за $1000 сярэдні заробак. Не станет ли жизнь хуже, чем она сейчас у нас есть? Ну уже суседзі, значна больш складанай сітуацыі ў большых краінах, правялі рэформы, жыць там стала лепей. Калі адкінуць у бок гэтыя страшылкі беларускага тэлебачання, якая прыдумовае праблемы ў суседніх краінах, абмінае ва ўласнай, польскія пенсіянеры ўжо засвойваюць адпачынак звычайныя пенсіянеры ў Іспаніі, у Егіпце. А нашы ўсё думаюць пра тым, што кавалачак хлеба, там малачка і за кватэру неяк заплаціць, то і добра, абы вайной не было. Все ж таки, ну, свет пашоў наперад, ён вельмі хутка мяняецца, запатрабаванні людзей значна выраслі, а мы ўсё жывем катэгорыямі канца мінулай вайны.